Ці задумваліся вы калі-небудзь, сябры, над тым, якая ёсць галоўная перашкода таго, што мы не можам сваё жыццё збудаваць згодна са сваімі марамі? Думаю, адна з галоўных прычын крыецца ў нас. А дакладней кажучы, гэтай прычынай з'яўляецца той страх, які ёсць у нас. Страх паралізуе. Страх пазбаўляе лагічнага мыслення і не дазваляе зрабіць ніводнага руху у бок свайго шчасця. Упершыню чалавек адчуў страх тады, калі зграшыў. Так кажа Біблія. Адам на пытанне Бога: «Адам, дзе ты?» адказаў: «Спалохаўся я, калі пачуў голас твой». Страх, як бачым, нарадзіўся тады, калі чалавек праз грэх згубіў упэўненасць у трываласці адносінаў з Богам. Святое Пісанне людскі страх прадстаўляе як зло. Працытую дакладна словы Святога Пісання з кнігі «Мудрасці». Страх – гэта нішто іншае, як здрадніцкае пазбаўленне дапамогі з боку розуму. Раздзел 17, верш 11. Безумоўна, штосьці іншае Слова Божае кажа тады, калі гаворка ідзе пра страх Божы. Страх Божы, у сваю чаргу, у адрозніванні ад людскога страху, з'яўляецца для чалавека благаславенствам Божым. Зноў ж такі Саламон у кнізе «Мудрасці», у кнізе «Прыпавесцяў», у раздзеле 1, верш 7, гаворыць аб тым, што пачатак мудрасці, страх Гасподні, падобны таксама ў псальме 110, у вершы 10, прыгадваюцца гэтыя словы. Вось страх Божы – гэта, канешне, дар, гэта жыццё, гэта мудрасць, так кажа Пісанне. Ну, але людскі страх – гэта ёсць зло. Біблія прыгадвае аб тым, што гэта зло прысутнічала ў жыцці чалавека. Слова Божае кажа пра страх Маісея, пра страх прарокаў, нават пра страх апосталаў. Можам прыгадаць у Евангеліі святога Мацвея у раздзеле 14, калі гаворка ідзе пра апосталаў, якія падарожнічалі па Галілейскаму мору. Дык вось, убачыўшы ноччу Езуса, перапалохаліся, заўважце. Ну, але пасля Хрыстос выходзіць ім насустрач, прапаноўваючы апостолу Пятру выйсці яму насустрач Божаму Сыну. І апостол Пётр ідзе па вадзе. Але гэтая прагулка апостала Петра не завяршылася паспяхова. Як кажа Слова Божае, ён пачаў тануць. А чаму пачаў тануць? Таму што спалохаўся. Зноў ж такі страх перашкодзіў. Аднак ёсць бадай адзіны чалавек, пра якога ўзгадвае Біблія, і якому ў Бібліі прысвячаецца вельмі шмат увагі, але з яго іменем гэтага чалавека у Святым Пісанні ні разу не ўжываецца ані слова «страх», ані таксама дзеяслоў «спалохацца». Напэўна, ўжо дагадаліся, хто гэта. Гэта ёсць ніхто іншы, як Абрахам. І нездарма ж Абрахама назвалі айцом веры.
Бо, як вядома, там, дзе ёсць вера ў Бога, там няма страху. Апрача, канешне, страху Божага, які ёсць благаславенствам для чалавека. І вось гэты апошні страх, гэта страх Божы, ён акурат вызваляе чалавека ад усіх іншых страхаў, людскіх страхаў. У Вялікім посце, калі найбольш увагі прысвячаем змяненню нашага мыслення, прыгадваю сваё мінулае разважанне пра Вялікі пост, калі хто не паглядзеў, то захвочваю так па-біблійнаму падумаць пра Вялікі пост, пра пост, што гэта азначае. І вось гэта змяненне нашага мыслення. Дык вось у Вялікім посце, калі найбольш увагі прысвячаем змяненню нашага мыслення, давайце, сябры, задумаемся аб тым, якія страхі мы маем. Дарэчы, маю для вас таксама прапанову. Дзяліцеся сваімі страхамі. Дзяліцеся сваімі страхамі таксама у каментарах на гэтым YouTube-канале, пад гэтым відэо. Бо страх, які мы здолелі агучыць, сфармуляваць, ён губляе сваю сілу. Бо мы гэты страх ужо дзелім тады на дваіх, раздзяляем яго. І ведаеце, можа, таксама надышоў час кожнаму з нас выйсці насустрач сваім страхам. Заўважце, калі мы сустрэнемся са страхам з тварам у твар, то ён проста знікне, будзе перажыты і застанецца як адзін з непрыемных, быць можа, успамінаў, але будзе радасць з таго, што гэты страх быў пераадолены намі. Акурат да гэтага таксама заклікае нас Христос. Ён пасля перамянення на гары Табор сваім перапалоханым вучням кажа: «Устаньце і не бойцеся». Дарэчы, заклік «не бойцеся» ў Бібліі знаходзім, хто б мог падумаць, аж 365 разоў. Усё адно, як бы Бог на кожны дзень нашага жыцця на працягу года мае рашэнне на тыя страхі, якія мы маем. Хрысціянства нам прапаноўвае пераадольваць усе страхі, каб мы пазбавіліся гэтага інстынкту. Бо часам хтосьці кажа, што страх гэта добра, бо гэта як бы інстынкт на самазахаванне свайго жыцця. Чалавек не павінен кіравацца інстынктамі. Чалавек павінен кіравацца вольнай воляй і сваім розумам. А там, дзе ёсць вольная воля, там, дзе ёсць розум, які вось акурат будуецца на мудрасці Божай, там знікаюць усе страхі. Мы не можам, сустракаючыся з жыццёвымі страхамі, скурожыцца так, як нібыта той сабака, над якім узнесена палка. Ён баіцца. Мы не можам, вось бачучы свой страх, паддацца гэтаму спаралізаванаму стану, калі баімся жыць, баімся думаць, баімся дзейнічаць, баімся штосьці сказаць, баімся ўрэшце рэшт паверыць у тое, што ў гэтым жыцці ўсё магчыма. Магчыма яго збудаваць так, як бы нам гэтага хацелася, бо так хоча сам Бог. Жадаю вам, сябры, перамагаць з Божай дапамогай усе свае людскія страхі. Няхай у нашых сэрцах будзе толькі страх Божы.
які ёсць пачаткам жыцця і пачаткам усялякай мудрасці. Сябры, заахвочваю вас, подписывайтеся на YouTube канал, стаўце падабайку і вялікі дзякуй кожнаму з вас, хто дзеліцца відэа ў сацыяльных сетках. Ведаю, што прыслухоўваецеся да маёй просьбы, статыстыка паказвае аб гэтым, і за гэта вялікі вам дзякуй. Калі вы падпісваецеся на канал, гэта ёсць гарантыя таго, што відэа будзе і наступны раз, а таму да новых спатканняў на гэтым канале.